Культавы ультраправы пісьменнік. Так пры жыцці пісалі пра гэтага аўтара. Некаторыя калегі па цэху, літаратары, крытыкі, называлі яго фашыстам, канспіролагам, містыкам, які верыць у палтэргейсты і розную бесаўшчыну. Урэшце, чалавекам пазаўчорашняга дня. У адказ аўтар пасміхаўся і казаў: «Пісьменнік толькі тады нечага варты, калі выклікае да сябе пэўную варожасць». З вамі Настасья Суханосік у перадачы «Смаленне віпрука». А сёння пагаворым пра самага загадкавага з беларускіх пісьменнікаў нашай пары Юрыя Станкевіча. Творцу змрочных антыутопіяў, якія, на жаль, занадта часта аказваліся рэальнасцю. Нагадаю, што самы просты спосаб спрычыніцца да стварэння беларускай культуры – заданаціць на яе. Пад відэа ёсць усе спасылкі, таксама не забываем пра падабайку, падпіску і каментар, калі вам гэта бяспечна. Дзякуй і пагналі! Юрый Станкевіч збольшага вёў затворніцкі лад жыцця. І гэта не маркетынгавая фішка, як у Пелевіна, а натуральны стан чалавека. Яго нерэальна было ўявіць на пісьменніцкіх тусах і прэзентацыях з келіхам віна. Нават капеечныя ганарары за публікацыі з Менску ён прасіў забраць кагосьці іншага, каб не ехаць самому. Жыў у Барысаве ў драўляным доміку, поўным кніжак, з печкай, катамі. І ёсць байка, што той дом хацелі знесці чыноўнікі, але Станкевіч выйшаў на двор з сякерай у руцэ, і пытанняў больш не было. Нават выгляд аўтара зусім не пісьменніцкі. Здаравезны такі мужык з шырокімі плячыма, а часам у камуфляжным бушлаце. Ну, ляснік, які там літаратар. Тая пастава рэха цяжкіх відаў спорту, якімі Станкевіч займаўся па маладосці. Яго бацька быў арыштаваны ў 46-м за измену родине, калі малому Юрке быў усяго 1 год. Юрка так і рос без бацькі. Спорт, фізічная праца, журфак, урэшце пачаў пісаць у розныя раёнкі. Балансаваў на мяжы таго, што дазваляла савецкая цэнзура. Урэшце часопіс «Крыніца», які выдаваў на той момант яшчэ не кляяў. Ну і раман «Любіць ноч права пацукоў», які агаломшыў беларускае літаратурнае поле ў 1998 годзе. Са сваёй жорсткай праўдай Станкевіч уварваўся ў ціхі, камфортны сусвет тагачаснага белліту, зарослы кветачкамі і матылькамі. А тут бух! Проста бомба. Раман называюць антыутопіяй, але ў кнізе вы не знойдзеце палётаў у космас ці геннай інжынерыі. Гэта антыутопія пра блізкую будучыню, якая стала рэальнасцю на вачах. Месца дзеі гарадок Янаўск, правінцыя. У аўтара пыталіся, ці быў прататыпам Барысаў. Насамрэч гэта магла быць Орша, Дрыбін, Лунінец без розніцы. Глыбінная Беларусь і глыбінны народ, які мы упарта спрабуем не заўважаць. У доме Фраловых пілі ўсе. Ён, яго жонка і дарослыя дзеці, дачка Феня і сын Клім. Маёр сядзеў штодня на лаўцы перад сваім домам, брывасты, з жабіным ротам, і па-дурному усміхаўся, ці зрэдку пачынаў выкрыківаць нешта пагрозлівае. «Так, вашу маць, так, уха-ха!» Яго і знайшлі неяк раніцай каля той лаўкі. А потым усё пацягнулася, як і раней, пакуль дом не апусцеў. Феню звёз малады афіцэр, а апошнім знік маёрскі сын Клім. Казалі, што яго судзілі па хуліганцы, і ён хутка выйдзе на волю. Але ён так і не вярнуўся. Як вы маглі заўважыць, гэта незвычайнае чытво. Кожная глава напісаная як сказ, без кропкі. Такая плынь свядомасці. У кнізе апісаны сацыяльны апакаліпсіс. Той фрагмент, які я вам прачытала, самы пачатак. Гарадок перапоўнены былымі расійскімі вайскоўцамі. І гэта ўжо не гарадок і не мястэчка, проста тэрыторыя. Паўсюль дэградацыя. Алкашы, бамжы, прастытуткі. Недапалкі цыгарэт ніхто не даносіць да сметніцы. Усё пад ногі. Бо здаецца, што зрабіць яшчэ горш ужо немагчыма. Але аказваецца, магчыма. З усходу з'яўляюцца чужынцы. Аўтар не называе іх па імёнах. Гэта проста хваля, маса.
Со сваімі парадкамі, паняццямі, мовай, сваім бізнесам, барэжыць наркатой. Згвалтаваць дзяўчыну без праблем, бо абараніць яе ўжо няма каму. Мужыкі бухаюць ці маўчаць, а міліцыя... Што тая міліцыя? Асаблівага драматызму, літаральна да слёз, дадае фактар сына гераіні. Гэта хлопчык з сіндромам Дауна. У яго ў клетцы жыве трусік Піля. Хлопчык цягам рамана толькі і кажа: «Піля, піля, піля». Гэта сімвал бездапаможнасці і крохкасці маленькага сусвету. Адзіны мужчына, які бярэцца бараніць тое лепшае, што тут яшчэ засталося, Даніла Прусак. Бо рэшта гарадка гэтай мікрабеларусі прымае апакаліпсіс. Пакорліва і моўчкі. З серыі «А можа так і трэба?» Тэма героя для Станкевіча важная і балючая. У інтэрв'ю ён казаў, што нашай літаратуры не хапае гераічнага пачатку. Прыгожае маўленне, эстэцтва, каханне – усё ёсць. Герояў няма. Не кажучы ўжо пра сувязь з рэальнасцю, бо так склалася, што тыя, хто жыве ў глухой правінцыі, як правіла, не ствараюць літаратуру. А тыя, хто стварае, больш жывуць у Празе ці Гамбургу, адарваныя ад зямлі. Герой Станкевіча не беларускі у тым сэнсе, што парушае канон. Бо ў нашай літаратуры пазітыўны персанаж заўжды гіне. Самагубца. Ну, як у Быкава. Калі ўжо ты смелы, правільны чувак, цябе павесіць. Ці расстраляюць. Ці ж згары жыўцом. І гэта выпрацоўвае негатыўны канструкт. Не рабіць смелых учынкаў, бо здохнеш. Прычым, у прынцыпе, без сэнсу. Дарэмна. Станкевічавы героі не толькі увязваюцца ў бойку, але умеюць перамагаць. Даюць злу па зубах, дасягаюць выніку. Але ў адрозненні ад кінаперсанажаў якога-небудзь Балабанова, у Станкевіча ёсць той самы гуманізм. Бо герой не проста чувак са ствалом. Героем ён стае тады, калі бароніць слабейшага. Неважна, хлопчыка з сіндромам Дауна, бадзялага сабаку ці даверлівую дзяўчыну, якую ўзялі ў абарот гандляры наркотыкамі. Ну і, канешне, важна, што ў Станкевіча падзеі адбываюцца не ў космосе, а тут, побач. Напрыклад, аповесць «Пераход» распавядае пра блога вайскоўца, у якога знайшлі рэдкую хваробу. Яму трэба жыць у ізаляцыі, і ён выбірае зону адчужэння, апусцелую пасля Чарнобыля. Лес, хутар, нікога няма. Але ці сапраўды нікога? Свае муткі тут муцяць кантрабандысты, якім лішнія вочы абсалютна не ў тэму. Ну і на рынгу павінен застацца толькі адзін. Ён ці яны? У Станкевіча хапае загадак і містыкі. Гэта ліст у галактыку «Млечны шлях», лавец святлапоўні, эрыніі, таксама малыя формы, апавяданні на дзесятак старонак, гарыша або зацьменні на месяцы. Чытаўшы ўсё гэта даўным-даўно, цяжка запомніць імёны герояў і сюжэт, але само ўражанне і атмасфера застаюцца надоўга. А яшчэ ўсведамленне таго, што чалавек далёка не ўсё вакол можа зразумець і патлумачыць. Дарэчы, калі вы аматар інтэлектуальнага дэтэктыва з элементамі хорара і містыкі, то кніга, якая зараз у мяне ў руках, для вас. «Халодныя землі» Александра Карнауха. Навінка ад выдавецтва «Гютенберг». Свежак. Сюжэт кружляе вакол загадкавых шыткаў, напісаных ад рукі на незразумелай мове. Галоўнаму героі расшыфроўка падаецца забаўным пазлам, а пераўтвараецца ў вусцішны лабірынт са сваімі мінатаўрамі ды, канешне, ніццю Арыядны. І што важна, усё гэта на беларускім грунце. Даволі плыткім грунце, бо экстэр'ер рамана сапраўдная балотная хтонь, наша тундра. Якія загадкі там схаваныя? А галоўнае, ці варта выносіць праўду ў навакольны свет? Набыць кнігу можна па спасылцы, якая з'явіцца на экране. Я ўжо маю. А вы? Проза Станкевіча, смелая, бескампрамісная, часамі непаліткарэктная, можа падацца суцэльнай чарнухай. Квінтэсэнцыя гэтага змроку раман «Антыутопія» «П'яўка».
Але быў у аўтара і зусім іншы бок. Каб пераканацца, пачытайце прыгожую гісторыю пра каханне, маладосць, паўночны вецер для спелых пладоў. Дарэчы, напішыце ў каментарах, чыя цытата вынесеная ў загаловак. Я ведаю, што вы ведаеце. Увосень 2021 года Юрыя Станкевіча не стала. Жонку з ковідам адправіў у лікарню, а сам хворы застаўся дома. Сам-насам з хваробай. Хто пераможа? Свае загадкі, сваю праўду і патэнцыяльныя адказы крытыкам, якіх была цэлая армія, аўтар забраў з сабою у іншае вымярэнне, у сваю галактыку Млечны шлях. Калі ж вы чыталі Станкевіча, то абавязкова напішыце свае ўражанні, любімыя ці нелюбімыя творы. Добра? Дамовіліся? Ну і, канешне, чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. А на сёння ўсё. Убачымся. Пакуль-пакуль.